Припинак – завод, газаапарат. Наступний припинак – університет. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – універсітэт. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 23. Прыпынак – універсітэт. Наступны прыпынак – Гоголя. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Гоголя. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак – Гоголя. Наступны прыпынак – бульвар касманаўтаў. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – бульвар касманаўтаў. Прыпынак – бульвар касманаўтаў. Наступны прыпынак – Мопра. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Мопра. Управление внутренних дел напоминает, сотрудники банковских учреждений и правоохранительных органов не осуществляют звонки с просьбой совершить какие-либо манипуляции с денежными средствами, банковскими карточками и счетами. Если у вас вызывает сомнение в правдивости сказанного звонящим, обратитесь непосредственно в банковское учреждение или правоохранительный орган, в том числе путем осуществления звонка. Будьте бдительны, не станьте жертвой мошенников. Прыпынак – Мопра. Наступны прыпынак – Зялёная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Зялёная. Паважаныя пасажыры, будзьце узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Прыпынак – Зялёная. Наступны прыпынак – Цэнтр маладзёжнай творчасці. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Цэнтр маладзёжнай творчасці. Прыпынак – Цэнтр маладзёжнай творчасці. Наступны прыпынак – Беларусбанк. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Беларусбанк. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 23. Прыпынак – Беларусбанк. Наступны прыпынак – Вяслярны канал. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Вяслярны канал. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Прыпынак – Вяслярны канал. Наступны прыпынак – 28 ліпеня. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – 28 ліпеня. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Прыпынак – 28 ліпеня. Наступны прыпынак – Луцкая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Луцкая. Прыпынак – Луцкая. Наступны прыпынак
рынок, лагуна. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак, рынок, лагуна. Паважаныя пасажыры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак, рынок, лагуна. Наступны прыпынак, Кавалёва. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак, Кавалёва. Прыпынак, Кавалёва. Наступны прыпынак, Ясянёвая. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак, Ясянёвая. аўтобус рухаецца па маршруту нумар 23. А. Прыпынак, Ясянёвая. наступны прыпынак, Мара. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак, Мара. прыпынак, Мара. наступны прыпынак, Карьерная. асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак, Карьерная. паважаныя пасажыры. Будзьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Прыпынак, Карьерная. наступны прыпынак, Бярозавы гай. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак, Бярозавы гай. Падрыхтуйце прызныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак, Бярозавы гай. Канцавы прыпынак.